перший, я перший. Не догонишь, не догонишь. Перегоню. Привіт, Таня, дівчинки і хлопчики. Добрий вечір усім. Вас вітають пригожуня лисичка Яночка. І саме добрий і щирий у світі Буслік. Яна, дякую тобі за такі основи. Ой, і тобі так само дякую. Давай гулять. Давай. У зиму. У зиму? А як гэта? Я буду снежинкой, а ты будешь имкнуться меня зловить. А давай. Так, только на столе приберем, каб ничто не перешкоджало полету снежинки. А мне, каб ничто не перешкоджало ее ловить. Давай, я тебе допомогу. Ой, Буслик, на что ты стольких книг поклал? Это не я, они тут лежали. А не ты? Не я думал, это ты. Казки? Оповідання для дітей. Загадки? Вершики. Нестор! Так, это же Нестор нам книги приносил. Ага, каб мы их прочитали. А ты якую-нибудь прочитала? Не-а, а ты? И я не прочитал. А Нестор хотел с нами их обмерковать. Ага, казал, вельми цікавые повчальные книги. Буслик, але гэтые книги не новые. А я люблю читать новенькие книжечки. И правда, яны некие подертые. Ну вот, неприємно такі у лапки брать. И укрыли. Зовсім неприємно. Мы не хочем читать такие книги. Бягу, я уже тут, вибачайте, калі ласка, за спазнение, привітання усім. Але я упэўнены, мы поспеем. Так, вось, я уже на месцы, можем пачынаць. Что? Як што? Абмеркаванне. Обмеркование? Ну так, я пачуў, што вы гаворыце пра кнігі, а мы якраз сёння дамовіліся з вами абмеркаваць тыя кнігі, што я вам прынёс і параіў прачытаць. Ну, пачакайце, вы што, вы не памятаеце? Ну, так. Ну? Памятаем. Вось, дык і выдатна. Давайте, мне вельмі хочацца пачуць вашыя думкі, меркаванні, якая кніга вам спадабалася, якая не і чаму. Так, пачынайце. Якую вы параілі прачытаць нашым гледачам кнігу, якую не і чаму. Ну, з якой пачнём? Так, Буслік, давай прапановай. Ну, можа, Яночка, Буслік пакуль не падрыхтаваны. Ну, давайте. Ведаешь, Нестор, мы с Яной не прочитали ніводной. Як не прачыталі? Мы ж дамаўляліся. Ну, мы не смогли их прочитать. А чаму не змаглі? Ну, потому что твои книги, Нестор, Ну? яны хворыя. Што, яны? Яны непригожие, подертые, некие скамячные. Такие книги читать немагчыма. Немагчыма? И неприемно. І непрыемна. Так, Яна все правильно говорит. Немагчыма и неприемно. Вось яно што. А вы не спрабавалі вылічыць кніжкі? Мы? Мы не умеем. А мы еще маленькие. И мы не докторы. Ну, хоць вы і маленькія, і не дактары, будзем вучыцца лячыць кніжкі. Вельмі проста. Спачатку, напрыклад, бяром вось гэтую кніжку. Так, у каго ёсць клей? У мяне. Хутчэй нясі, Буслік, клей, так. Падклеіць кнігу можа і малы. Самае галоўнае, трэба рабіць гэта вельмі акуратна. Вось клей и ножницы. Ось, дзякуй, сябры. Давай, Яночка, калі ласка. Так, кнігі любяць, калі з імі абыходзіцца вельмі асцярожна і акуратна. Я их разумею. Ось так. О, пераплёт гатовы. А кто его порвал? Ну, дакладна сказаць немагчыма. Гэтыя кнігі я ўзяў у дзіцячай бібліятэцы і шмат дзетак іх чытала. Хутчэй за ўсё, нехта не вельмі асцярожна з імі абыходзіўся, і гэтыя кніжкі растрапаліся. Мне ажно шкада іх стала. Калі вы бачыце, што кніжцы патрэбная дапамога, і нават калі яна не ваша, а бібліятэчная, трэба кніжцы абавязкова дапамагчы. Узять клей и подклеить. Так. І яшчэ кніжкі вельмі не любяць, калі іх старонкі загінаюць. Гэтага рабіць нельга. Таму
Таму што кніжцы балюча? Менавіта. І калі вы чыталі і спыніліся на пэўнай старонцы, трэба карыстацца закладкамі. Вось такімі. Вось так раз і ўсё. А не загінаць старонкі ці класці, напрыклад, аловак у сярэдзіну кніжкі ці іншыя нейкія прадметы. А ведаеце, чаму так трэба рабіць? Таму што кніжка пакрыўдзіцца. І вельмі, а яшчэ сапсуецца пераплёт і кніжка разваліцца. Кніжка разваліцца, старонкі пераблытаюцца. І якую-небудзь цікавую гісторыю мы так і не зможам прачытаць. Ну, ва ўсялякім выпадку зрабіць гэта будзе вельмі складана. Яшчэ нельга маляваць і пісаць у кніжцы. А я так ніколі не раблю. І я малюю толькі ў альбоме ці на аркушах. Вось і малайцы. І ўвогуле, калі вы заўважылі, што нехта пакрыўдзіў кніжку, абавязкова зрабіце яму заўвагу. І вы, сябры, таксама рабіце. Любіце кнігу, і яна з задавальненнем падзеліцца з вамі цікавымі і захапляльнымі гісторыямі. Абавязкова. Мы з Буслікам не хочам, каб кніжкі хварэлі. Не хочам. Вось і выдатна. Як лячыць кніжкі, вы ўжо ведаеце. І, спадзяюся, цяпер вы не будзеце казаць, што вам непрыемна трымаць кніжкі ў лапках і ў крылах. І абавязкова прачытайце іх. Абавязкова. Вось і дамовіліся. Ну што, а зараз будзем глядзець мульцік? Будзем. Глядзім, сябры. Ну што, сябры, надышоў час развітвацца і рыхтавацца да сну. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх сноў. І Добраноч. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.